Хутка бясплатная галоўная якасная новая дыягнастычная працэдура па выяўленні новаўтварэння ў малочнай залозе стала нарэшце даступнай для жыхарак Івановскага района. На базе мясцовай бальніцы тут пачаў працаваць рэнтгенаўскі мамаграфічны кабінет. Абсталяваны ён па апошняму слову медыцынскай тэхнікі і ўжо пачаў прымаць першых наведвальніц. Я очень довольна, что мне одной из первых пришлось пройти обследование именно у нас в Иваново. Это очень удобно и комфортно. Яшчэ летась па мамаграфію жыхаркам Іванаўшчыны прыйшлось аб'ехаць у Пінск ці Брэст. Сёння ж яны могуць на месцы правесці цэлы комплекс неабходных абследаванняў – мамаграфію, УЗІ ці мануальны агляд. Па словах галоўнага ўрача бальніцы, мамасканам па неабходнасці змогуць скарыстацца і жыхаркі суседніх з Іванова раёнаў. В 2019 году мы выявили 21 рак молочной железы у женщин, 17 на ранних стадиях. 20 женщин выявили при проведении профилактических осмотров. Понятно, что качество диагностики оно улучшается. Сейчас у нас появилась возможность обследовать население, женское население для выявления опухолей как доброкачественных, как злокачественной молочной железы, даже на доклинической стадии. Апарат робіць адразу 4 лічбавых здымка ў розных праекцыях. На расшифроўку максімум гадзіна. У плане пастаноўкі дыягназа вынікі мамаграфіі сёння самыя дакладныя, але нават і яны не выключаюць дадатковага УЗІ-обследования и консультования со специалистом. Метод диагностики достаточно точный, позволяет видеть мелкие патологические компоненты в молочных железах, то есть, к примеру, очень мелкие кальцинаты, которые характерны, к примеру, для злокачественных опухолей молочных желез. И на основании анализа вот этих данных можно ставить диагноз онкопатологии молочной железы на доклинической стадии, то есть когда пациентка чувствует себя совершенно абсолютно здоровой. Сучасны рэнтгенаўскі мамограф разам з новымі УЗІ-апаратам і абсталяваннем для даследавання сістэмы кровазвароту ў раённую бальніцу Іванова быў закуплены цэнтралізавана Міністэрствам аховы здароўя. Кошт мамаскана каля 240 тысяч рублёў. Больш за 70 тысяч было выдаткавана на рамонт і абсталяванне кабінета. Усе сродкі былі атрыманы згодна рэспубліканскай дзяржаўнай праграме скрынінга рака малочнай залозы. Аналагічныя мамасканы таксама функцыянуюць у Брэсце, Кубрыні, Івацевічах і Пружанах. Тетяна Будгусаем, Тетяна Гнатавец, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».